Апавяданне 12. Стагадовы стары і чорны госць. У маладосці я ведаў старога, які жыў па суседстве з домам маіх бацькоў. Зваўся ён Гараська і быў сапраўды старасветскі чалавек. Цяпер такіх людзей ужо я не страчаю ў нашым краі. Прамінула больш за 20 гадоў, як ён памёр, але жыццё і смерць яго былі такія дзіўныя і так запалі ў маю памяць, што, здаецца, нібыта учора ўсё гэта бачыў. Жонка і ўся яго сям'я даўно ўжо выбраліся на той свет, адзін толькі ўнук быў яму памочнік у штодзённай працы на полі, а нанятая кабета гатавала есці і даглядала адзіную карову, якой досыць было травы вакол самотнага дома, што стаяў на пагорку і быў цераз поле за вярсту ад нашае вёскі. Гараська добра памятаў сваю маладосць. У святы або ўвечары, калі вернуцца з поля аратай касцы, ён прыходзіў да нас і, седзячы на прызбе, апавядаў, як жылі даўней нашыя продкі, проста без прыдумак і усялякіх пышных аздобаў. Палеткі і авечыя чароды задавальнялі ўсе іхнія жаданні. Не зайздросцілі яны жыхарам далёкіх краін, не ішлі да іх набываць багацця, бо не мелі ў тым патрэбы, без таго былі шчаслівыя і спакойныя. У 80 гадоў ён быў яшчэ не змардаваны працаю. Сошкаю на полі і з касою на сенажаці апярэджваў маладых, сілу меў нечалавечую. Калі не было добрага ўлову, складваў нерад у човен і, несучы яго на плячах, пераходзіў з усімі сваімі прычындаламі на другое возера. У такой сіле і заўсёды з добрым здароўем прычакаў 100-ы год жыцця і быў яшчэ моцны, як вячысты зялёны дуб. Прыйшла маркотная восень, доўгімі і цёмнымі вечарамі ўся наша сям'я, сабраўшыся пры лучыне, рабіла тое, што адпавядае гэтай пары года. Мой бацька плёў нерад, кабеты пралі, а я гнуў абручы да розных дзежак. У часе работы пачалася гаворка пра старога Гараську. «Чаму гэта, — сказаў мой бацька, — Гараська так даўно не быў у нас? Добры стары, калі з ім размаўляю, час ляціць хутка і прыемна. Ой, як бы я хацеў, каб ён прыйшоў зараз да нас. Баржджэй мінуўся б гэты восеньскі вечар». Ледзь сказаў так. Бачым, дзіва дзіўнае. Дзверы не адчыняліся, а Гараська стаіць пасярод хаты. Як ён увайшоў сюды? Са страхам глядзім на яго, ён стаіць моўчкі нерухома, твар яго смутны і выказвае штосьці незразумелае. Вся постаць лёгкая і, здаецца, вышэйшая, чым зазвычай. З кожнаю хвілінай ён робіцца ў вачавіткі лягчэйшы ды танчэйшы і растае ў паветры. Ува ўсіх нас апусціліся рукі, дрыготка прабегла па целе, пазіраем адзін на аднаго, не разумеючы, што ўсё гэта значыць. Нарэшце мой бацька перапыніў маўчанне. Трэба будзе заўтра даведацца, што дзеецца ў Гараськавай хаце. Ці здаровы ён? Гэтая здань прадказвае нешта благое. Толькі сказаў гэта мой бацька. Заходзіць у хату сусед, хата якога стаяла на другім баку вуліцы, і такую апавядае гісторыю. У гэты вечар былі ў яго госці, пасеўшы на лавах, госці і гаспадары гаманілі пра сёе ды тое. Нарэшце пачалася гаворка пра некаторыя апавяданні Гараські, як ён згадваў сваю маладосць, даўнейшых паноў і даўнейшае жыццё.
Раптам адчыніліся дзверы, нібыта разнасцежыў іх моцны ветер. Суседаў сын падбег да парога і толькі хацеў зачыніць. Зайшоў Гараська. Нікому не пакланіўся, ціха, як цень падышоў да стала і зноў вярнуўся ў сенцы. Насупраць у другую палову хаты таксама адчыніліся дзверы, і ён зайшоў туды. Дзівіліся ўсе, не ведаючы, што гэта такое, узялі запаленую лучыну, каб пасвяціць, бо цёмна было, але не знайшлі там аніводнае жывое душы. Устрывожыліся ўсе, дзеці і жанчыны баяліся выйсці за дзверы. Пасля гэтага апавядання яшчэ некалькі чалавек прыйшлі да майго бацькі і таксама апавядалі цуды пра старога Гараську, які гэтаксама шмат да каго заяўляўся. Нехта бачыў яго і ўдзень. Сядзеў на прызбе самотны і задуманы, а калі падышлі да таго месца, нікога не знайшлі. «Заўтра нядзеля, вольны дзень», – сказаў сусед. «Пасля святой імшы пойдзем усе і даведаемся пра Гараськава здароўе. Стагадовы стары, хоць на выгляд дужы і здаровы, аднак у такім веку бывае лёгкая і хуткая перамена». Наступнага дня, перад самым полуднем, мой бацька, я і іншыя людзі з нашай вёскі наважылі ісці да Гараські, і толькі падышлі да дзвярэй, як заходзіць яго ўнук і кажа: «Дзед паслаў мяне прасіць усіх вас, каб вы сёння яго пераведалі». «Як ён маецца, ці здаровы?» – спытаўся мой бацька. Засумавалі ўжо ўсе без ягоных гісторый, нават турбавацца пачалі, ці здаровы. Здаровы. Праўда, цяпер больш маўчыць, нейкі задуманы, і апошнім часам шмат працаваў. «Што ж ён там рабіў?» – спытаўся сусед. «І на каго ж гэта працаваў?» «На сябе». «Што ж ён усё-такі рабіў?» «Убачыце, калі пераведаеце». «Ну, дык хадзем, не бавячыся доўга», – сказаў мой бацька, «там задаволім нашу цікаўнасць». І ўсе мы выйшлі за дзверы, заходзім у Гараськаву хату і бачым. Стаіць пасярод пакоя на двух зэдліках дубовая труна. У хаце ўсё прыбрана, падмецена, і лавы чыста вымытыя, гаспадар у новым палатняным адзенні, увесь белы, як лебедь. Сустракаючы нас на парозе, сказаў: «Проша ў маю хату, запрасіў сёння вас да сябе паказаць вам дом вечнасці, які сабе збудаваў сваімі рукамі. Хутка, думаю, перабрацца ў гэтую вечную хату». «О, яшчэ дзяду моцны», – сказаў мой бацька. «Можа, раней каго-небудзь з нас пахаваеш?» «Малады можа, а стары мусіць паміраць. Але яшчэ пачакаем пра гэта гаварыць. Сядайце, дарагія госці, рады буду пабавіць з вамі колькі гадзін у мілых размовах». Сказаўшы гэта, ён запрасіў усіх нас сесці пры стале, унук прынёс гарэлку, а наймічка паставіла перад намі розныя пачастункі. Гараська, сеўшы ля нас, прымушаў піць і есці, а сам не крануў ані ежы, ані пітва. «Як гэта сталася, дзеду?» – спытаўся адзін госць, выпіўшы кілішак гарэлкі. «Што ты учора з хаты не выходзіў, а людзі цябе ўсюды бачылі?» «Быў і ў мяне ў хаце», – сказаў бацька. «Я, дзеці і жонка ўсе добра бачылі. Твая постаць з'явілася пасярод пакоя і ў момант знікла. Заходзіў і да мяне, не пакланіўся ані гасцям, ані гаспадару. А потым хутка выйшаў у сенцы і схаваўся ў цёмнай палове хаты, а там цябе і з агнём не знайшлі».
Гараська неспакойна глянуў на гасцей, твар яго спахмурнеў, крыху падумаўшы, стары сказаў: «Будуючы сабе гэты дом, я думаў пра вас. Душа моя вас адведвала, успамінаў мінуласць. І дух мой лётаў па тых ваколіцах, дзе я нарадзіўся, вырас, хадзіў па жыццёвых пуцявінах, зазнаў шчасце і гора, вясёлыя і сумныя гады, але ўсё гэта мінулася, як сон кароткі. Але, пэўна, і не снілася старасветскім людзям, сказаў мой бацька, тое, што мы цяпер зазналі. Паны любілі гаспадарыць, і лепей было за сённяшняе. Шмат якім панам глядзеў я ў вочы, сказаў стары. Адгадваў іх думкі, выконваў загады, дагаджаючы усялякім іх жадункам. За мае паслугі, дзякуй Богу, мне верылі і давяралі. Нашы вёскі калісьці колькі разоў перапрадавалі. Шмат тут было гаспадароў, і кожны кіраваў па-свойму. Ды за тым часам яшчэ жылі нішто сабе. А вось калі малады пан па смерці сваіх бацькоў запанаваў у гэтым маёнтку Казуліна, все мы зазналі гора. Хацеў здзівіць суседзяў сваёй раскошаю. Прывозіў дарагія кветкі і садовыя дрэвы з далёкіх краін. Ездзіў у шыкоўных экіпажах, трымаў мноства лёкаяў, а парадку ў доме не было. Збіраліся госці, пілі дарагое віно, штогод выдаткі былі большыя за прыбытак з маёнтка. Дык і пачаліся крыўды і рабункі. Дрэнны будзе з гэтага канец, сказалі абазнаныя людзі пану. Але ён не слухаў добрае рады, больш да душы былі яму намовы несумленных людзей, якія стараліся пакарыстацца з ягонае някемнасці. У той самы час з'явіўся ў нашым маёнтку невядома адкуль дзіўны чалавек. Я забыў яго прозвішча, але твар як сёння бачу. Худы, заўсёды бледны, нос велізарны, бровы густыя, пагляд як у вар'ята. Вопратку меў чорную, доўгую, нейкую дзіўную. Не выпадала мне ў жыцці нікога ў такім уборы бачыць. І гэты госць, як неадступны цень, нязменна быў з панам, хваліў ягоныя ўчынкі, маўляў, ён бавіцца і весяліцца, як і належыць сапраўднаму пану, нашчадку знакамітых продкаў. Абяцаў паказаць яму нейкія цуды і адкрыць крыніцу бяздоннага багацця. Апавядаў пра цуды, што дзеюцца дзесьці на краі свету. Кпіў з нашых звычаяў і абрадаў, якія нам дасталіся ад продкаў. Былі такія паны, што ўхвалялі яго думкі, а лёка і сяляне пракліналі яго і з пагардаю называлі чорным госцем. Мінае год, мінае другі, і робіцца ўсё горш і горш. Сяляне пана да звання згалелі, кінуўшы хаты, блукалі па свеце і шукалі сабе спажывы. Ды і ў панскім доме панавала бяда. Суседзі і знаёмыя, едучы па блізкіх дарогах, міналі наш маёнтак. Чорны госць прыходзіў толькі часам, раіў прадаваць людзей і такім чынам збіраць грошы.
Паслухаўся пан. Шмат вывез моладзі ў далёкія краі. Але з гэтага не забагацеў. А госць той чорны хутка знік. Даймалі пана праз суд крэдыторы, вымагаў несплочаныя за колькі гадоў падаткі ўрад, суд апісаў маёнтак і перадаў яго прызначанаму апекуну. А пану дазволілі мець пры сабе да паслуг колькі лёкаю. Сярод іх быў тады і я. Мы жылі ў далёкім фальварку, пан быў самотны. Праз колькі месяцаў я заўважыў ім дзіўныя перамены. Почасту ён гадзінамі сядзеў моўчкі на адным месцы, часта задуманы, нібыта ў роспачы хапаўся за галаву і размаўляў сам з сабою, ходзячы па пакоі, не спаў ад захаду да ўсходу сонца. Аднаго разу акурат апоўначы пачуў я панаў голас, убачыў агонь у акне, падумаў, кліча каго-небудзь з нас і заходжу ў пакой. Пан гаворыць сам з сабою так гучна, быццам з некім спрачаецца. Здзіўлены, я доўга глядзеў на яго, а ён мяне не заўважаў. Нарэшце я сказаў: пачуў панскі голас, падумаў, што клічаш каго з нас. А пан быў самотны і размаўляў сам з сабою. Ён зірнуў на мяне неспакойным вокам і сказаў, паказваючы рукою на сцяну: самотны? А гэта хто? Бачу на сцяне цень у рост чалавека. Нос, доўгі, валасы натапыраныя. Пазнаю чорнага госця. Апанаваў мяне страх, дрыготка скаланула цела, стаю на месцы, як скамянелы, а цень той пасунуўся па сцяне да дзвярэй і знік. Пайшоў, не дае мне спакою, сказаў пан. А ты ідзі, няма табе тут чаго рабіць. Я выйшаў адтуль, увесь агорнуты страхам. Здавалася, што той страшны цень стаіць перада мною, і я ўсю ноч не мог заснуць. А калі апавядаў іншым пра той жахлівы прывід, ніхто мне не верыў, усе смяяліся, кажучы, што я перапалохаўся свайго ценю. Але я думаў іначай і забыць гэтага не мог. Прайшло колькі тыдняў. Пан заўсёды быў маркотны і неспакойны. Аднаго разу ўвечары ён сказаў мне: сёння я блага пачуваюся. Пасля вячэры адразу прыходзь і будзеш спаць тут, бо можа здарыцца якая патрэба, а ты ў сваім пакоі моцна заснеш і мяне не пачуеш. Я паслаў сабе пасцель на падлозе, патушыў агонь, ноч была ціхая і ясная, свяціў месяц. Пан не мог заснуць, уздыхаў, ставаў, сядаў, зноў клаўся. Доўга я чуў кожны яго рух і толькі заснуў. Моцны голас абудзіў мяне, усхопліваюся, і бачу, пан, седзячы на ложку, гучна гаворыць як бы сам з сабою, але я той гаворкі зразумець не мог. Поўня свяціла ў самае вакно, бледнае святло разлівалася па ўсім пакоі так, што ўсе рэчы можна было добра бачыць. Раптам я заўважыў жахлівы цень у рост чалавека, што быў на сцяне насупраць самага ложка і, павярнуўшыся тварам да вакна, рухаўся нібы жывы. Нос доўгі, валасы натапыраныя. Пазнаў чорнага госця. Ахапіў мяне люты страх, і я, як непрытомны, ускочыў з месца і закрычаў: кажы, пане, запаліць агонь. Навошта запальваць агонь, сказаў пан. Цяпер яшчэ толькі поўнач. Гэты жахлівы цень палохае мяне, адказваю. Не табе, а мне не дае ён спакою. Сказаўшы гэта, ён устаў з ложка і паходжваў па пакоі, а мне загадаў не сыходзіць з месца. Тут заспяваў певень.
Цень пасунуўся па сцяне да дзвярэй і знік. Пан сядзеў нерухомы, як камень. Я лёг на сваё месца і пазіраў на яго. Дрыжайкі прабягалі па маім целе, і да самага світання я ўжо не заснуў. Аднаго разу той жахлівы цень з'явіўся на сцяне апоўдні пры ясным сонцы. Я заўважыў на твары ў пана страшную перамену. Ён быў бледны, як навец, і шпарка ходзячы казаў нейкія няўцямныя словы. Я, перапалоханы, ледзь змог прамовіць: «Загадай, пане, паклікаць ксяндза, каб прачытаў малітвы і свянцонаю вадою пакрапіў сцены. Відаць, гэты дом доўга стаяў пусты, вось нячысцік тут і пасяліўся, бо нейкі чарнакніжнік выклікаў яго сюды, каб ён нас мучыў не толькі ўначы, але і ўдзень». Пан здзекліва зірнуў на мяне і сказаў: «Стары дом, можа, не раз ужо крапілі свянцонаю вадою. Не з тваім розумам сюды лезці». Неяк, калі заходзіла ўжо сонца, пан, вярнуўшыся смутны са шпацыру, зайшоў у пакой, сеў і ашчапірыў рукамі галаву. «Пэўна, у пана моцна галава забалела?» — пытаюся. «Ужо даўно так шуміць у галаве, — сказаў ён, — што месца сабе не знаходжу. Параіў бы пану, як вылечыцца, ды не ведаю, ці паслухае мяне пан». «Паслухаю, калі што добрае скажаш. Кажуць, што калі мучыць шум у галаве, найлепей пастаяць ля самае званіцы, паслухаць касцельных званоў, як на імшу звоняць, потым зайсці ў святыню, укленчыць перад алтаром, шчыра памаліцца і паслухаць святую імшу. Такім чынам шмат хто вылекаваўся. Няхай і пан паспрабуе». Ён зірнуў на мяне, і здзеклівая усмешка з'явілася на хваравітым твары. «Табе гэтыя лекі, можа, і дапамаглі б, а мяне музыка касцельных званоў не вылекуе». «Я шмат бачыў няшчасцяў і страшных дзіваў, жывучы на гэтым свеце, — сказаў стары, — але гэтае самае жахлівейшае. Не вытрымаў пан, памёр ад несупынных пакутаў». Сказаўшы гэта, ён схіліўся перад абразом Божай Маці і ціха маліўся, а ўсе госці моўчкі глядзелі на яго. Ужо вечар. Сонца схавалася за лесам. Гараська, скончыўшы малітву, паглядзеў у акно. На небе свяцілася адна вячэрняя зорка. Ён нейкі час сачыў за ёю. Сляза пакацілася па гараськавым твары. Нарэшце, павярнуўшыся да гасцей, сказаў: «Хутка ляціць час у размовах з добрымі сябрамі. Так і ўсё жыццё наша мінаецца. Колісь у маладыя гады любіў я глядзець на гэтую вечаровую зорку, там шукаў у смутку надзеі і ўцехі». Ён запаліў васковую свечку, паставіў яе ля труны і казаў далей: «Збудаваў сабе дамок без дзвярэй і без вокнаў. Тут адпачну спакойна. Сон мой не перапыніць ні смутак, ні трывога, ні клопаты. На Бога моя надзея». Сказаўшы гэта, стары паставіў труну на падлогу і хацеў легчы ў яе. «Што ты робіш?» — закрычаў адзін з гасцей, хапаючы яго за руку. «Навошта здаровы і моцны лезеш у дамавіну? Прыйдзе пара, самі цябе туды пакладзём».
Але больш ты ўжо не вырасцеш, сказаў мой бацька. А цяпер бачым труна, труна акурат па табе. Не нагадвай нам, што некалі цябе страціў. Давай пагамонім лепей пра тое, што было даўней. Хачу адпачыць пасля працы. Ужо ноч, зоркі свецяцца на небе. Сказаўшы гэта, Гараська лёг у труну. Стоячы вакол, глядзім на яго твар смяротна збялеў і вочы заплюшчыліся. Досыць гэтае пробы, падымайся, сказаў мой бацька, беручы яго за руку. Уставай, Гараська, крычалі госці. Хацелі падняць яго з труны, але, як убачылі, што ён ужо не жывы, збялелі ўсе і доўга стаялі вакол у здранцвенні. Дзіўны стары, сказаў Завальны. Ведаў, што жыве апошнія гадзіны і, развітваючыся з гэтым светам, запрасіў да сябе ў гасціну знаёмых, каб у іх на вачах пайсці ў свой вечны дом. Пэўна, ён усё жыццё памятаў пра смерць. За гэта ў старасцівы, літасцівы Бог і абвясціў яму часіну свайго суда і міласэрнасці. А вось той чорны госць, што не даваў спакою пану, ужо трэці раз з'явіўся на сцэне ў нашых гісторыях. Не спіць злы дух, усюды шкодзіць людзям і заўсёды сябруе з тымі, хто забывае пра бліжніх сваіх. То кара Божая. Паслухаем жа цяпер, што твой таварыш скажа.